Вітаю вас на календарі нядзеля 6 лістапада. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма 7 дзён. Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася гэтая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты. І я, Ольга Шмаргун. Адкрыўся рух па новым мосце праз заходнюю дзвіну ў раёне Рубы. Гэта адзін з галоўных аб'ектаў, які ўваходзіць у 4-й пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. Дэпутаты абласнога савета удакладнілі бюджэт. Дадатковыя сродкі накіравалі на разлікі з сельгасвытворцамі за прадукцыю, утрыманне дарог і дабрачынныя праекты. Віцебскае кадэцкае вучылішча па выніках года прызнанае лепшым сярод аналагічных навучальных устаноў у Беларусі. Выхаванцам уручылі пераходны прыз бюст генерала-лейтенанта Романа Кондратенкі. Цыклон GC прайшоў на гэтым тыдні праз Віцебскую вобласць. Ён прынёс моцныя снегапады і ўзмацненне ветру. Ускладнілася дарожная абстаноўка. Завяршаюцца рэстаўрацыйныя работы ў музеі гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча па вуліцы Марка Шагала. 11 выставачных залаў, клімат-кантроль і тэхнічныя навінкі. Адкрыўся рух па новым мосце праз заходнюю дзвіну ў раёне Рубы. Гэта адзін з галоўных аб'ектаў, які ўваходзіць у 4-й пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. Святлана Макаева адной з першых праехала па новай пераправе. Гэтыя здымачныя планы рабіліся 2 гады таму ў кастрычніку, калі дарожнікі вырашылі прымеркаваць да свайго прафесійнага свята пачатак будаўніцтва новага моста праз заходнюю дзвіну побач са старым, які быў пабудаваны ў 1976 годзе. З цягам часу інтэнсіўнасць руху ўзрастала і нагрузка на мост таксама. На данном участке дороги постоянно действовали ограничения, как по скоростному режиму, так и по грузоподъемности. Строительство же нового моста позволит снять все эти ограничения, увеличит значительно пропускную способность и безопасность дорожного движения на данном участке автомобильной дороги. Строительство моста велось в рамках государственной инвестиционной программы, началось оно в 2014 году. В целом на строительство данного моста было затрачено 13 миллионов деноминированных белорусских рублей. За 24 месяца ўзнялося вось такое складанейшае архітэктурнае збудаванне. Праект з прымяненнем унікальных тэхналогій быў распрацаваны інстытутам Белгіправдар. Упершыню маставыя апоры узводзіліся на даламітныя грунты, якія залягаюць на дне ракі. Технология устройства этих опор самих на доломите впервые нами опробована в Беларуси на этом сооружении. Перед пуском движения проводили испытания научный институт Белдурнии, проводились при помощи специализированных инструментов специальных. Испытания проведены успешно, получено положительное заключение. Мост выдерживает все нагрузки, которые к нему предъявляются. Даўжыня новага моста склала 230 метров, шырыня дарожнага палатна 10 метров, пешаходныя тратуары па метру. Дарога М8 з'яўляецца міжнародным транспартным калідорам, звязвае межы Расіі і Украіны. Таму і рух тут вельмі інтэнсіўны. У 11 гадзін быў дадзены старт руху на новым мосце. Дорожники молодцы. Вот я здесь часто езжу. Путепровод шикарнейший. Вот развязка. Потом мост вообще так быстро сдали, красивейший мост. Зараз перад кіраўніцтвам Віцебскага аўтадара і моста Буда ставіцца задача правесці рэканструкцыю старога моста і ў будучым годзе цалкам завершыць 4-й пускавы комплекс паўночна-заходняга абходу Віцебска. Атрымала асалоду праехаць па новым мосце і наша здымачная група. Святлана Макаева, Дмітрий Котаў, навіны Руба, Віцебск. Дадатковыя сродкі ў памеры 7 мільёнаў рублёў атрымала казна Віцебскай вобласці ад падатку на прыбытак. На пазачарговай сесіі абласнога савета дэпутатаў удакладнілі бюджэт. За 10 месяцаў года паступіла каля 940 мільёнаў падатковых і непадатковых плацяжоў. Гэта крыху менш за 80% ад гадавога плану. З-за маруднага росту заработнай платы сродкаў ад падаходнага падатку з фізічных асоб у бюджэт паступіла недастаткова. Разам з тым пераўзышлі чаканні паступлення ад падатку на прыбытак. У асноўным ад прадпрыемстваў малочнай галіны і прыватных кампаній. Дадатковыя сродкі, а гэта 7 мільёнаў рублёў, дэпутаты аблсавета вырашылі накіраваць на разлікі з сельгасвытворцамі за прадукцыю, утрыманне дарог, дабрачынныя праекты. В целях поддержания сети местных автомобильных дорог в надлежащем состоянии и обеспечения безопасного дорожного движения в осенне-зимний период вносится предложение о выделении
Витебск облдорстрой дополнительных средств на финансирование дорожного хозяйства в сумме 640 тысяч рублей. В связи с полным использованием бюджетных средств предлагается направить дополнительное ассигнование Управлению спорта и туризма облсполкома в сумме 50 тысяч рублей для оплаты расходов на проведение учебно-тренировочных сборов, спортивных мероприятий. Учитывая социальную значимость предстоящего проводимого мероприятия, предлагаем выделить ассигнование Управлению образования облсполкома в сумме 150 тысяч рублей на проведение новогодней областной благотворительной акции «Наши дети». Дадатковыя сродкі напрыканцы фінансавага года паступілі і ў інавацыйны фонд Віцебскага аблвыканкама. Дэпутаты прынялі рашэнне накіраваць іх на распрацоўку новага праекта ў галіне раслінаводства, будаўніцтва і мадэрнізацыю цэха па вытворчасці сухіх малочных прадуктаў Глыбоцкага МКК, навуковыя даследаванні ў сельскай гаспадарцы. Больш за 800 тысяч рублёў плануецца патраціць у бліжэйшыя 5 гадоў на рассяленне жывёл у паляўнічых угоддзях вобласці. Дэпутаты аблсавета зацвердзілі комплекс мерапрыемстваў па рэалізацыі ў рэгіёне праграмы «Беларускі лес» на 2016-2020 гады. Адзін з найбольш важных пунктаў праграмы – развіццё паляўнічай гаспадаркі. Гэта і стварэнне аптымальных умоў для палявання, і развіццё замежнага паляўнічага турызму, і павелічэнне колькасці паляўнічых жывёл. Гэта лось, олень, высокородный, козуля. Мясцовыя бюджеты могуць мець ад уплаты арэнднай платы і дзяржаўнай пошліны даволі значныя паступленні. Поступление в бюджет от уплаты арендной платы за 5 лет предусматривается порядка 410 тысяч рублей. Поступление в бюджет от уплаты государственной пошлины за 5 лет за предоставление права на охоту прогнозируется в размере 909 тысяч рублей, из которых 830 тысяч будет направлено на выполнение мероприятий расселение охотничьих животных в охотничьих угодьях, в том числе оленя благородного и других видов животных. До рэчы, з першай суботы лістапада ў Беларусі адкрылася паляванне на зайца з паляўнічымі сабакамі любых парод і без палявых дыпломаў. Віцебскі канцэрн «Мяса-малочныя прадукты» рэалізуе праект па развіцці ў вобласці шматгаліновай сельскагаспадарчай вытворчасці і плануе будаўніцтва 5 буйных малочна-таварных фермаў на 3000 галоў у Віцебскім, Пастаўскім, Браслаўскім, Полацкім і Лепельскім раёнах. Мяркуецца таксама пабудаваць у Міёрскім раёне свінаводчы комплекс на 28 тысяч галоў. Ёсць патрэба ўзвесці 2 матачнікі-рэпрадуктары для парасят, а таксама пляцоўкі па адкорме буйной рагатай жывёлы на 10 тысяч галоў. Усё гэта дазволіць прадпрыемству пашырыць асартымент вырабляемай прадукцыі з улікам патрабаванняў рынку і павелічэння аб'ёмаў вытворчасці. Сельскагаспадарчыя прадпрыемствы в области вядуць падзімовую апрацоўку зямель. Уздым зябліва – гэта апошні этап работ на зямельных угоддзях. Усяго па вобласці падрыхтаваць глебу да зімоўкі трэба на 250 тысячах гектараў. Пакуль апрацавана 2/3 ад плану. Каб справіцца з задачай, тэхніка дбайных гаспадарак не змаўкае на палях нават у начныя часы. Тэму працягне Віктор Праліч. Зяблевая ўспашка – адна з найбольш важных звёнаў у сістэме апрацоўкі глебы. Здавалася б, лістапад, аднак гэта не перашкаджае інтэнсіўна рыхтаваць глебу пад будучы ўраджай. Энерганасычаны трактар Алексея Буневича адпачывае толькі пры перазменцы. Наперадзе ў такога дуэта 12-гадзінная працоўная ноч. Днем солнце помогает, а ночью видишь только что фары. И аккуратность надо. Больше аккуратности, внимательности. А так работа, в принципе, такая же самая. Зяблевая апрацоўка глебы значна змяншае напружанасць вясенне-палявых работ і забяспечвае больш якасную перадпасяўную апрацоўку глебы. Таму не ўпусціць магчымасць, як мага больш апрацаваць зямель зараз, агратэхнічная неабходнасць. Когда пошли вот дожди, снега, мы увидели, что дневное время нам будет недостаточно, и поэтому часть техники перекинули именно для работы в ночное время. То, что лучше сегодня поднять с осени, это однозначно. Усяго ж на прадпрыемстве трэба было ўзняць зябліва на плошчы каля 1500 гектараў. Зараз аграрыі, дзякуючы тэмпам работы ў 2 змены, выйшлі на фінішную прамую. Ужо вясной гэтыя палі засеяць адналетнімі культурамі з падсевам траў. Віктор Праліч і Кірыл Кайзберг. Навіны, Віцебскі раён.
Повышение заработной платы у бюджетной сферы и замацаванне молодых кадров стали основными темами республиканского семинара нарады по актуальных пытаниях развития социальной сферы. Пройшоў семинар у Талачыне под кіраўніцтвам наместника премьер-министра Натальи Качановой. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Выездные республиканские семинары у регионах формат новый и эффективный. Витебщина стала пятой в области, куда на сустрэчу приехали представники министерств и кіраўнікі социальной сферы районов. Одним нарада дозволяе поглядеть на свою работу сбоку, іншим доведаться, чем живут регионы. Социальная сфера тычется усіх, и тут головное не покинуть без уваги ни одно хвалючее пытание. Медицина, эдукация, культура, спорт, идеология, СМИ. На Витебщине один из самых низких показчиков дзіцячай смяротности, амаль 100% укомплектование медицинскими кадрами. Основными такими направлениями, которые сегодня хотелось бы отметить, на которые надо обратить внимание и местной власти, то есть в социальной сфере всей, не только в системе здравоохранения, это увеличение суммарного коэффициента рождаемости, снижение смертности населения, которое остается на достаточно высоком уровне, сохранение кадрового потенциала. Актуальное кадровое пытание для адукации. Акцент тут робится на поступлении школьнику ў педагагічнае ВНУ, бо ад настаўніка, і гэта ўжо закладзена пакаленнямі, залежыць і будучы ўрач, і просты слесар. Дарэчы, у наступным годзе настаўнікам павялічаць заработную плату на 9%. Предусмотрено повышение заработной платы работникам бюджетной сферы в размере 9%. Но мы понимаем, что, наверное, в какой-то мере это недостаточно, поэтому сегодня еще поставлена задача перед Министерством образования рассмотреть те механизмы, которые позволят нам повысить заработную плату и возможность заработать учителю в соответствии с результатами его труда. Ішла размова на семінары аб спорце. Спартыўныя школы павінны працаваць на вынік, фундамент якога традыцыі, матэрыяльная база і трэнерскія кадры, а мэта залатыя медалі. Культурныя установы павінны больш актыўна заклікаць на свае мерапрыемствы, сродкі масавай інфармацыі, асвятляць падзеі рэгіёнаў. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Талачын. Шведские и литовские специалисты поделились с белорусскими коллегами опытом у организации работы по прогнозованию ситуации на рынку працы. У Витебску прошел республиканский семинар по пытаниях занятости насельніцтва. У ім приняли удел представники шведской державной службы занятости и литовской биржи працы. Яны презентовали международный огляд ситуации на рынку працы и перспективные напрамки удосконаления мер социальной обороны особных категорий беспрацоўных у своих краинах. Дали парады по организации этой работы в Беларуси. Таксама специалисты обмерковали практичное применение нововведения у законодательстве об занятости насельніцтва у Республике Беларусь. Мы хотим разъяснить новые положения, которые появились в законе, те изменения, как работать с населением, как работать с нанимателями, как им самим нужно перестроить работу, чтобы повысить эффективность оказываемых услуг по трудоустройству. Мы сегодня хотим услышать опыт Швеции и Литвы в регулировании ситуации на рынке труда, прогнозирования о том, как они строят свою политику на будущее. В Швеции, как и в других европейских странах, наблюдается такая тенденция к уменьшению населения. То есть рожденных в Швеции становится все меньше и меньше. Поэтому иммиграция нам нужна, чтобы восполнить нехватку рабочих кадров на рынке труда Швеции. Беларусь не першы год вывучае і пераймае прыдатныя ў нашых умовах прагрэсіўныя метады работы шведскіх і літоўскіх калег. Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага аблвыканкама прымае ўдзел у праекце ўдасканалення дзейнасці Дзяржаўнай службы занятасці насельніцтва Рэспублікі Беларусь. У ходзе праекта разглядаюцца пытанні ўдасканалення метадаў работы Дзяржаўнай службы занятасці насельніцтва, пашырэнне спектру паслуг, што аказваюць наймальнікам і тым, хто знаходзіцца ў пошуку працы. Прадстаўнікі бізнес-супольнасці ў Беларусі, Расіі, Літвы, Латвіі, Польшчы і Кітая збяруцца ў Віцебску на другі міжнародны форум «Інавацыйнае прадпрымальніцтва Віцебскай вобласці ад малога да вялікага». На міжнароднай біржы кантактаў пройдуць перамовы прыдзвінскіх бізнесменаў з замежнымі кампаніямі. Мінулагодні першы інавацыйны форум апраўдаў чаканні арганізатараў і стаў пляцоўкай для заключэння перспектыўных контрактаў. Яркий пример – Брянский бизнес-инкубатор. Приехали, подписали соглашение о сотрудничестве. В этом году 7
сообществ малого бизнеса к нам сегодня едет с четко поставленными задачами, которые они хотят здесь реализовывать на территории Витебской области. Это корпорация ФУХО, второй пример, который в прошлом году было подписание соглашения. В этом году совместно с медуниверситетом будет открываться центр традиционной китайской медицины. Сёлетні міжнародны форум зробіць стаўку на моладзь. Арганізатары загадзя аб'явілі конкурс «Праекты без межаў» і плануюць падтрымаць найбольш цікавыя бізнес-ідэі маладых прадпрымальнікаў. Найбольш перспектыўным з іх дапамогуць прайсці навучанне і пачаць уласную справу. Генеральны інфармацыйны партнёр другога міжнароднага інавацыйнага форуму – тэлерадыёкампанія «Віцебск». Першы форум моладзевых навуковых супольнасцяў адбыўся ў Віцебску. У абласны цэнтр з'ехаліся каля 200 маладых выкладчыкаў, аспірантаў і студэнтаў медыцынскіх ВНУ з Беларусі, Расіі і Украіны. Удзельнікі форуму выступілі з дакладамі, абмеркавалі сучасную дыягностыку захворванняў і метады іх лячэння. З новымі распрацоўкамі маладых вучоных пазнаёмілася і наш корэспандэнт Настасья Броўка. Ператварыць навуковыя даследаванні ў канкрэтныя бізнес-мадэлі. У Віцебскім медуніверсітэце маладыя навукоўцы распрацоўваюць новыя метады дыягностыкі сур'ёзных захворванняў. Гэтыя ноу-хау эканомяць час на складаных лабараторных аналізах. Для таго, каб паставіць дыягназ, спатрэбіцца на некалькі дзён менш. А значыць, лячэнне пацыента пачнецца раней. Справа за малым – запусціць гэтыя распрацоўкі ў масавую вытворчасць. Тест-система, которую могут использовать в различных микробиологических лабораториях, стационаров Республики Беларусь, а также за рубежом, поскольку на сегодняшний день существуют только единичные попытки создать такую тест-систему, и, скажем так, промышленных таких тест-систем нет. Навуковы пошук з практычнымі патрэбамі і рэалізацыяй новых ідэй у вытворчасці дазволіць вырашыць і шэраг эканамічных праблем. Выкарыстоўваць айчынныя распрацоўкі выгадней, чым дарагія замежныя аналагі. На першым форуме маладзёжных навуковых супольнасцяў просты абмен вопытам і знаёмства з калегамі з іншых краін, добрыя інвестыцыі ў будучыню. Таленавітыя вучоныя, якія ўжо рэалізавалі свае праекты і запусцілі іх у вытворчасць, дзеляцца сакрэтамі поспеху. Я буду представлять два исследования наших по поводу лечения нейроэндокринных опухолей и по поводу лечения тонкокишечных свищей. Это две глобальные проблемы, не только в России, но и в мире. И хотелось бы узнать о деятельности минских ученых и витебских, вообще белорусских ученых по этим вопросам. Форум маладых навукоўцаў – новый креативный формат обмена опытом и выдатная возможность заявить про себя. Вот эта молодежь, которая сегодня будет делиться своими проектами, стилем работы, планами, это наше будущее, это наше 100% будущее не только науки, но и медицины и практической деятельности. Поэтому мы поддерживаем не только фундаментальные проекты, которые ждем отдачи не сразу, но и реализацию научных проектов сразу в производство, в практику, в медицину. Это очень важно сейчас. Мы рассматриваем такие форумы и такие мероприятия как площадку для коммуникации. Мне кажется, что это наиболее важная цель, зачем сюда приходят люди, чтобы вместе через общение друг с другом понять какие-то свои проблемы, как можно их решить, обменяться опытом, обсудить общие цели и задачи. Па выніках канферэнцыі да друку падрыхтаваны зборнік з 10 дакладаў форуму. Яны апісваюць, як у розных краінах і навучальных установах выхоўваецца інавацыйнае мысленне. Вядзецца пошук тэм для даследаванняў, у тым ліку сумесных паміж ВНУ. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Максімальна дапамагчы людзям і вырашыць набалелыя пытанні. Старшыня камітэта дзяржкантролю Беларусі Леонид Анфімаў правёў прамую лінію з жыхарамі Докшыцкага раёна. За 1,5 гадзіны ён выслухаў каля дзесятка зваротаў. Што клапоціць людзей і як ім дапамогуць, даведаліся нашы корэспандэнты. На сувязі вёска Пруднікі Докшыцкага района. Аліментаў ад былога мужа мясцовая жыхарка не атрымлівае 3 месяцы. Грошай у работніка сельгаспрадпрыемства Аграбераснёўка няма. Заработную плату апошні раз здавалі ў ліпені. За понедельник мы разберемся. В понедельник за день или вторник до обеда мы разберемся и оплатят они элементы.
То есть до вторника вы выплатите? Да. Дапамагчы спагнаць аліменты з былога мужа просіць жыхарка Докшыц, дачцы хутка 18, а грашовай праблеме ўсяго на пару гадоў менш. Запазычанасць па аліментах 1600. Бацька дзяўчынкі працуе на чвэрць стаўкі, заробкі непастаянныя, працэнт выплат мінімальны. Вырашаць набалелае пытанне ў мясцовай прокуратуры не спяшаюцца. Постоянно, когда не хожу, они мне всегда говорят, ну вот вы понимаете, у него же такая вот зарплата маленькая, и вообще он вам может заплатить 10 тысяч, и это считается, что он вам заплатил алименты. Ну, мы возьмем сейчас на контроль из своих Министерства юстиции, тут исполнение наказаний пригласим. Проработаем, работал он, не работал. Если он не работал, то будем милиции поручать, чтобы им занимались вплоть до ареста административного. У сараі пенсіянеркі з пасёлка Пруднікі галадаюць 5 кароў, якія нядаўна прынеслі нашчадства. Каб справіцца з гаспадаркай, цялят прыйшлося прадаць у калгас. Грошы невялікія, але разам з імі абяцалі даць сена, каб адзінокая жанчына змагла забяспечыць бурона кормам на зіму. Дапамогі пенсіянерка пакуль не дачакалася. Вот прошла осень, тут вот, говорится, снег пойдет. Но нам с хозяйства Бересненка дали только 5 рулонов сена по 300 килограмм. Я не знаю, как далее жить с этими коровами. У нас договоренность такая. Кто с хозяев забирает телят, тот дает за теленка на корову сена. У нас в районе такая договоренность. Так, Валентина Владимировна? Так. Вот. Так вы Леониду Васильевичу эту задачу ставите. Я прямые линии провожу. У вас там бываю. А Большунов вам привезет сено, то, что обещал, так, как брал у вас телят. Да. Все. На пытанні жыхароў Докшыцкага района Леонид Анфимов адказваў больш за гадзіну. Старшыня камітэта дзяржкантролю не пакінуў без увагі нікога і падкрэсліў, што ўсе звароты будуць разгледжаны аператыўна і якасна з адзінай мэтай – максімальна дапамагчы людзям у вырашэнні набалелых пытанняў. Я дал поручение районным властям для того, чтобы незамедлительно по тем задолженностям, которые сегодня возникли с августа месяца, были ликвидированы, и заработная плата была выплачена, и обещание руководства района, что они до 2 числа ликвидируют эту задолженность. Поэтому вот я считаю, что это как раз и будет той экстренной мерой, которая позволит снять напряженность среди сельского населения района. Артур Смоляков, Дмитрий Котов, навіны Докшыцы. Каля 20 звонков поступило на прямую линию помощника президента, галоўнага инспектора по Витебской области Александра Поздняка. У своих зворотах люди уздымали самые розные проблемы. От выплаты заработной платы и працаўладкавання до городской забудовы. Просьбы и парады выслушала наш корреспондент Инна Кириенкова. Здравствуйте, Поздняк, слушаю вас. Здравствуйте. Фамилия моя Радкевич, зовут меня Дмитрий Анатольевич. Вопросу задолженности заработной платы погиб. 10% как было выплачено, так и осталось. Ни копейки больше выплат не было. Віцеблянін не ўпершыню звяртаецца з гэтым пытаннем на прамую лінію з просьбай разобраться. Ежемесячно идет отчет концерна, каким образом организована соответствующая работа, то есть оформление всех документов, продажа зданий, зарабатывание денег для того, чтобы люди могли, в том числе и ваша жена, получить заработную плату. Поэтому это под контролем. Все, что можно ускорить, мы ускорили. Другі месяц малочны камбінат не разлічваецца за здадзенае малако. Анатоль Акулёнак з вёскі Шапечына Витебскага района звярнуўся ад усіх малаказдатчыкаў суседніх вёсак. Чтобы повлиять как-то, чтобы этот вопрос был побыстрее решен и прекратили эту волокиту. Дастаткова было зрабіць адзін званок, каб поўнасцю зняць праблему. Многія пытанні ўдалося вырашыць адразу ж. Гэта тычылася і зварота жыхаркі Пастаўскага района, якая паскардзілася на шматгадовае суседства з закінутай піларамай. Жанчына стамілася межаваць з тэрыторыяй, парослай бур'янам і назіраць за бяздзейнасцю уладаў. Я с Виктором Сергеевичем разговаривал. Я с вами говорила. Да, он сейчас подъедет туда, посмотрит. Если вы дома, то вы как раз его увидите. Да, он посмотрит и даст поручение, чтобы сразу навели там в течение нескольких дней порядок. Нарэшце вырашылі сваю праблему жыхары дома 14Б по улице Карла Маркса у Витебску. 2008 года ведем переписку, пишем жалобы, ЖРЭД, ГЖКХ. В общем, ситуация в чем? У нас промерзают стены в доме.
Выехаць і неадкладна разабрацца такое даручэнне атрымалі камунальныя службы горада. Наогул нявырашаных праблем не бывае, заўважыў памочнік прэзідэнта, і не трэба спасылацца на адсутнасць сродкаў. У любой сітуацыі можна шукаць выйсце. Як, да прыкладу, маладой сям'і з Полацкага раёна выделілі участак пад забудову, дзе праходзіць гарадская каналізацыя. Найти деньги на перенос достаточно проблематично. Посмотрите, может быть, или перенести хозпостройку, параллельно будет рассмотрен вариант, может быть, приточить вам кусок земли с какой-то с другой стороны, если там вдруг есть возможность. Хвалявалі людзей пытанні працаўладкавання. 150 работнікаў спецыялізаванага рамонтнага ўправлення горада Віцебска могуць аказацца без работы. Іх прадпрыемства прызнана банкрутам. Як дапамагчы і што рабіць? Пытанне застаецца адкрытым. І ў адзін момант яго не вырашыць, як і шэраг іншых. Вопросы заработной платы, вопросы трудоустройства. Эти вопросы, они повторяются периодически. Но опять-таки вы могли видеть, что власть над этим работает. Работать не всегда может быть в те сроки, когда хотелось бы людям. Я тоже всегда за это переживаю, когда это оперативно не решается. Но, тем не менее, те решения, которые принимаются, они потом работают во благо людей. Инна Кириенкова, Олег Черняк, Новины Витебск. Сёння Віцебская студыя тэлебачання развіталася са сваім былым кіраўніком. На 77-м годзе пайшоў з жыцця Владзімір Пятровіч Мальчыкаў. Традыцыі, пачынальнікам якіх быў Владзімір Пятровіч, калектыў тэлерадыёкампаніі «Віцебск» імкнецца працягваць і сёння. Амаль усе, хто працуе на студыі тэлебачання, лічаць сябе яго вучнямі. Памяць пра гэтага чалавека будзе жыць у нашых сэрцах. Владимир Пятрович прыйшоў на студыю ў 1971 годзе асістэнтам кінааператара. Працаваў аператарам, тэлевізійным рэпарцёрам. У 1981 ён ужо уласны карэспандэнт Дзяржтэлерадыё БССР па Віцебскай вобласці. Пятровича, як яго з любоўю называлі калегі і сябры, асабіста ведалі і паважалі кіраўнікі заводаў і простыя рабочыя, артысты і генералы. Ён з кожным мог знайсці агульную мову. Более профессионального человека в своей жизни, вот именно по операторству, я, наверное, не встречал. То есть человек, который один мог снимать, один сам же писал тексты, сам же как-то монтировал кино еще в то время, потом уже перешли на видео. Он всегда находил подход к каждому человеку. Так как он был сам в свое время оператором, поэтому он понимал всю эту нашу кухню, вот, изнутри знал. Поэтому относился к нам всегда с теплотой, ну и со строгостью. Поэтому какие-то там наши недочеты всегда видел, всегда об этом говорил. Вот. Но если что-то хорошо получалось, тогда нас хвалил. У 1994 годзе Владимир Пятрович Мальчыкаў назначаны старшынёй Віцебскага абласнога тэлерадыёаб'яднання. Ён быў душой студыі, неабыякавым чалавекам, няспынным ініцыятарам шматлікіх ідэй і праектаў. Шмат сілы і энергіі аддаў адкрыццю новай радыёстанцыі «Радыё Віцебск». Дзякуючы яго намаганням, арганізатарскім здольнасцям і захопленасці, на блакітных экранах з'явіўся легендарны 6-й ТВК, які быў першым і адзіным сярод усіх студый тэлебачання. Владимир Пятрович быў удастоены ганаровага звання «Заслужаны дзеяч культуры». Владимир Петрович Мальчиков был телевизионщиком легендарным. И именно им были заложены те основы профессионального мастерства, по которым и до сих пор работает Витебская студия телевидения. Именно при его помощи, его стараниями был открыт первый телевизионный канал, который вещал на всю Витебскую область. Это было первое местное телевидение, и он всегда болел за местное телевидение. Местное телевидение было смыслом его жизни. Я очень благодарна Владимиру Петровичу, который более 20 лет тому назад предложил мне перейти с дикторской работы на должность редактора. Поверил, помогал, поддерживал. И сегодня я уже не представляю свою жизнь без этого дела. И я очень сожалею, что его больше нет. Традыцыі, пачынальнікам якіх быў Владимир Пятрович Мальчыкаў, калектыў ТРК «Віцебск» імкнецца працягваць і сёння. Амаль усе, хто працуе на студыі тэлебачання, лічаць сябе яго вучнямі. Вспоминаются его слова, как он к нам обращался. Он говорил: «Девочка моя». Вот что-то в этом такое есть отцовское, что-то наставническое. Он очень болел за нас, он следил за нашими успехами, он подсказывал, когда мы в чем-то были неправы, и
Он относился к телевидению как к родному дому, и он об этом говорил. И это, наверное, самое главное, чему он нас научил – относиться вот к этим стенам как действительно к родному дому. И когда уже много лет был на заслуженном отдыхе, каждое его утро начиналось с выпуска новостей на радио. Он не пропускал ни один выпуск новостей на телевидении. Он смотрел все наши программы, он звонил, он давал советы, он переживал за каждого ведущего. Я думаю, что такого верного и такого преданного телезрителя у нас уже не будет никогда. И большинство из тех ребят, которые работают сейчас в нашем коллективе, они считают себя его учениками. Першы ў Беларусі спецыялізаваны экалагічны клас па ўстойлівым выкарыстанні прыродных рэсурсаў адкрыўся на базе германавіцкай сярэдняй школы Шаркаўшчынскага раёна. Яго стварэнне і закупка неабходнага абсталявання ажыццяўлялася ў рамках міжнароднага праекта «Праан», накіраванага на захаванне балота Ельня. Якія магчымасці адкрываюцца для навучэнцаў і жыхароў рэгіёну ў цэлым, пацікавілася Інна Кірыенкава. Добрый день, уважаемые гости! Мы вас шчыра вітаем. У нашу школу прасторную запрашаем сардэчна. Спадзяёмся, што будзе сустрэча карыснай, цікавай. Навукоўцы, даследчыкі, эколагі тут частыя госці. Германавіцкая школа даўно стала адукацыйным экалагічным цэнтрам. Не адзін дзесятак год тут працуюць экалагічныя атрады, клуб, гурткі, школьнае лясніцтва. Дзеці патрулююць лес, назіраюць за птушкамі, праводзяць даследаванні пад кіраўніцтвам вопытнага педагога Марыны Фёдаравай. Зараз у яе падапечных стане больш магчымасцяў вывучаць прыроду свайго краю. Я могу увидеть капельки такие воды, что этот мох очень таким интересным способом можно узнать очень много нового для нас. Новые парты поставили, много разных зверов, птиц, птушек, разных насекомых, которых мы вообще не бачили. Тайны болот мы тоже будем разглядать, какие тайны на болоте. Мы много ходили на болото с Мариной Александровной, ну, мы множество не бачили чего, что тут показано. Сучаснае афармленне, жывыя стэнды, навейшыя тэхналогіі. Экалагічны клас абсталяваны па еўрапейскім стандартам. Яго аснашчэнне абышлося амаль у $35 000. Сегодня мы будем пользоваться микроскопом цифровым. Есть весы электронные, метеостанция небольшая. Очень много литературы закуплено для нас. Очень интересные, полезные, с полезной информацией стенды. Большое внимание уделяется воде. Именно стенды посвящены водным ресурсам, проблемами охраны водных ресурсов. Германавіцкім школьнікам пашанцавала. У іх больш спосабаў і шляхоў для ўзбагачэння сваіх ведаў. У гэтым маляўнічым кутку размешчаны унікальны азёрна-балотны комплекс Ельня, адзін з буйнейшых у Европе. Чтобы поддерживать и сохранять установленный режим охраны и использования ландшафтного заказника Ельня, нужны, конечно, грамотные специалисты. И вот создание экологического класса и призвано повысить уровень информационного обеспечения, повысить уровень знаний местного населения. Да таго ж навучэнцы школы цесна супрацоўнічаюць з заказнікам Ельня. Штодзень яны знаёмяцца з биологичной разнастайнасцю балота, проводят даследаванні и назиранні. Много всяких мероприятий и акций мы проводим со школами. Это и экологические уроки, это и привлечение детей уже старших классов для волонтерское движение, даже для помощи каких-то мероприятий проведения заказника. Это и подготовка хранителей на будущем заказника Ельня, именно на детей упор. Мы их приглашаем на какие-то мероприятия, вот даже учет птиц, к примеру. Юные экологи з германавіцкай школы познают природу своего краю и вучат других бережливым адносінам да яе. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны, Шаркаўшчынскі раён. Першая прысяга ў жыцці ў лепшай навучальнай установе краіны. У Віцебскім кадэцкім вучылішчы ва ўрачыстай абстаноўцы прынялі прысягу і атрымалі пагоны 100 юных новабранцаў. А самой навучальнай установе ўручылі пераходны прыз – бюст генерал-лейтенанта Романа Кондратенкі. Гэтую ўзнагароду Беларускі саюз сувораўцаў і кадэтаў па выніках года ўручае лепшаму кадэцкаму вучылішчу краіны. Сергей Мисурагін з падрабязнасцямі.
Я, Ступкович Никита Иванович, вступаю в ряды белорусских кадет. Обязуюсь честью и достоинством нести это звание. Правядзенне да прысягі самы ўрачысты рытуал у віцебскім кадэцкім вучылішчы. Толькі даўшы клятву навучэнцы становяцца сапраўднымі кадэтамі. Дагэтуль яны цэлы месяц жылі ў нязвыклых для іх умовах. Бездакорна выконвалі распарадак дня, трывала пераносілі фізічныя нагрузкі і пры гэтым добра вучыліся. І гэта варта таго. У вучылішчы яны знайшлі сяброўскую падтрымку. Тут кожны готовы прийти на допомогу. С детства хотел стать военным, вот была такая мечта. Вот давно хотел сюда еще поступать, в кадетское училище с 8 класса. А тут представилась возможность в 10 класс поступать. Вот, решил поступить. Учиться всегда тяжело, но так впечатления великолепные. Мне действительно хотелось посмотреть, что это такое, попробовать, как это, как здесь жить, что это вообще такое. И я вам честно говорю, это прекрасное место, потому что здесь какая-то такая своя атмосфера, ты живешь одной семьей, одной большой семьей. Тебе всегда готовы оказать помощь. А тым часам насупраць у другім страі плакалі і усміхаліся, хваляваліся, фатаграфавалі, здымалі юных кадэтаў на відэа іх родныя і блізкія. Для бацькоў-выхаванцаў прыняцце кадэцкай прысягі таксама стане незабыўнай падзеяй у жыцці. Сам принял такое решение и уже давно, поэтому даже учитель по физкультуре его готовил к этому, готовил ко всем трудностям. Мне, как матери, очень жалко. Очень. Особенно первый месяц было очень жалко о том, что это тяжело. Другая профессия, может быть, было бы лучше. Но это выбор сына, я решила просто поддержать. Прысяга прынятая, на плацу зноў гучыць каманда «Смірна». Дырэктар вучылішча Сергей Лагвіненко прымае пераходны прыз. Бронзавы бюст героя обороны Порт-Артура, выхаванца Полацкай военной гімназіі генерал-лейтенанта Романа Кондратенкі. Гэту ўзнагароду 2 гады таму зацвердзілі прадстаўнікі грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз сувороўцаў і кадэтаў». Валодаць ёю можа толькі лепшая навучальная установа ў рэспубліцы. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Недастатковая бачнасць і слізкая ад дажджу са снегам дарога стала прычынай аварыі, якая адбылася пад Оршай. Аўтамабіль «Мерседес» на поўнай хуткасці ўрэзаўся ў заглухлы пасярод дарогі ВАЗ, які вадзіцель і 2 пасажыры спрабавалі выштурхаць на ўскраек дарогі. У выніку 1 чалавек загінуў, 2 атрымалі траўмы. Пра ахвяр дарогі і клопаты ДАІ наш наступны матэрыял. Ніводны дзень на мінулым тыдні не абышоўся без новых паведамленняў у зводках ДАІ. Наезды на пешаходаў і пешалёжаў, пошукі вадзіцеля-уцекача, машыны ў кюветах і сутыкненні на перакрыжаваннях дарог. Стужкі навін аказаліся перанасычанымі дарожна-транспартнымі здарэннямі. Чарговыя пятнічным вечарам у раёне вёскі Стаўры пад Оршай. Сям'я з Віцебска ехала ў Магілёўскую вобласць. Аўтамабіль ВАЗ з прычэпам заглух пасярод дарогі. Вадзіцель і 2 пасажыры спрабавалі выштурхнуць машыну на ўскраек дарогі, і ў гэты момант на поўнай хуткасці у іх урэзаўся «Мерседес». Людзі апынуліся паміж прычэпам і аўтамабілем. 59-гадовая пенсіянерка загінула на месцы. Яе муж і сын дастаўлены ў бальніцу. Данное дорожно-транспортное происшествие произошло в темное время суток. Видимость движения была ограничена. Шел мокрый снег, дождь. Соответственно, водитель не вовремя заметил данный автомобиль, которые пытались убрать с проезжей части. Такі ўсплёск аварыйнасці для супрацоўнікаў ДАІ абярнуўся пераходам на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Вось і сёння на вуліцах абласнога цэнтра павялічылі колькасць патрульных экіпажаў. Неспрыяльныя ўмовы надвор'я, начныя замаразкі і снег могуць служыць кіроўцам дрэнную службу. Галоўны клопат інспектараў зараз гума па сезону. І хаця па беларускіх правілах дарожнага руху на летніх шынах можна ездзіць яшчэ цэлы месяц, вартавыя дарожнага парадку просяць вадзіцеляў не зацягваць и терминово переобуть авто. Шинами зимними не оборудовали еще? Транспортно оборудовали уже? Правильно, потому что погода подразумевает, что надо одевать зимние шины. Зімовыя шыны робяць шчапленне з дарогай больш надзейным, тармазны шлях карацейшым, а кіраванне аўто ў складаных умовах больш лёгкім. Таму і чэргі на шинамонтаж у апошнія дні становяцца ўсё даўжэйшымі. В Республике Беларусь в период с 1 декабря до 1 марта обязательно использование зимних шин. Мы обращаемся к владельцам транспортных средств. Не стоит тянуть до 1 декабря, а переобувайте уже свои транспортные средства сейчас.
потому что у нас участились случаи дорожно-транспортных происшествий, где, возможно, таки виной послужила и летняя резина. Прогноз надвор'я на ближайшие дни зусім не осенні. Начныя замаразкі до -5, снег і галалёд. Таму зімовая гума для аўто сёння гэта не перастрахоўка, а неабходнасць бяспекі. Ольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Віцебск. Цыклон Джисси принес на тэрыторыю Віцебскай вобласці моцны снегапад з узмацненнем ветру до 18 метраў у секунду. У сераду быў аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. У некаторых раёнах вобласці вышыня снежнага покрыва дасягнула 8 сантыметраў. Пад снегам давялося працаваць і нашай здымачнай групе. Пры набліжэнні актыўнага цыклону і сіноптыкі, і інспектары ДАІ папярэдзілі яшчэ загадзя. Снегапад пачаўся ўначы, а ўжо апоўдні пейзаж пачатку лістапада стаў абсалютна зімовым. Усе вуліцы, дарогі і дамы накрыла снежным покрывам. Аднак рэкордна ранняй такую зіму сіноптыкі не называюць. У гісторыі метэаназірання бывалі выпадкі, калі на Віцебшчыне снегапады пачыналіся яшчэ ў пачатку кастрычніка. Фронтальные облака на фоне постепенно понижающейся температуры воздуха принесли осадки в виде мокрого снега и снега с количеством от 1 до 8 мм и менее. И к сегодняшнему утру на всей территории области сформировался снежный покров высотой от 1 до 8 см с максимумом в линтупах. Рэзка за один дзень граблі на рыдлёўкі змянілі дворнікі. Сёння работы ў іх прыбавілася. Барацьба са стыхіяй няроўная. Расчышчаныя двары тут жа зноў замятае снегам. Алла Мікалаевна сёння чысціць пачала яшчэ зацёмна. Аднак работы яна не баіцца і на прыроду не скардзіцца. С утра вот здесь, потом двор еще там. И вечером во второй смене найдет полно снега. Надо работать. Такая работа у нас. Вуліцы заваліла снегам, а камунальныя службы работай. Дарогі пачалі апрацоўваць супраць галалёднымі рэагентамі. Аднак Дзяржаўтаінспекцыя папярэджвае, яны ўсё роўна слізкія і небяспечныя. А на летніх шынах цяпер лепш увогуле не выязджаць. І хаця вадзіцелі з-за дрэннай бачнасці знізілі хуткасць, колькасць дарожна-транспартных здарэнняў рэзка павялічылася. На праспекце Перамогі ў Віцебску з самага ранку сутыкнуліся 3 аўтамабілі, а на праспекце Будаўнікоў не раз'ехаліся маршрутка і Лексус. На шчасце, ніхто не пацярпеў. На рабоце грамадскага транспарту неспрыяльнае надвор'е негатыўна не адбілася. На сур'ёзныя затрымкі пасажыры не скардзіліся. Недолго жду, транспорт ходит. Ольга Шмаргун, Дмитрий Котов, навіны, Віцебск. У Віцебскім музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання экспануюцца унікальныя прадметы гуказапісу, фанографы, грамафоны і паціфоны канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Больш за 60 рэдкіх музычных машын, узрост якіх налічвае амаль 100 гадоў, знаходзяцца ў працоўным стане. Запусціла пласцінку на паціфоне наш корэспандэнт Настасья Броўка. Гэта вялікая прыгожая калекцыя пачалася выпадкова. 10 гадоў таму Ігор Барысевіч выбіраў арыгінальны падарунак для сябра і зайшоў у антыкварны магазин. Там ён і ўбачыў першы экспанат сваёй калекцыі. Сёння ў яго больш за 80 рэдкіх музычных машын мінулага стагоддзя. И очень часто многие вещи мне попадались частями. То есть я сначала находил, например, корпус, а потом я долго искал и находил такой же фирмы, рупор, например. Ну, у меня была задача именно, чтобы этой же фирмы было, чтобы, ну, как бы это было, соответствовало все. Экспозиция «Гісторыя гуказапісу» паціфоны, грамафоны конца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Прыехалі ў Віцебск некалькі рэдкіх фанографаў Томаса Эдисона, а таксама фанограф кампаніі «Коламбия» и аппараты вядомай французской фирмы «Патэ». Впервые в нашем выставочном зале проходит первая выставка, и что самое как бы для нас ценное и важное, это частная коллекция. У нас представлены редчайшие предметы, фонографы, которым уже более 100 лет, представлены граммофоны и патефоны, которые когда-то были в употреблении, но сохранились. Выставка мне очень понравилась, очень впечатлила, что инструменты все в рабочем состоянии, можно послушать, посмотреть на них вблизи и, конечно, порекомендую знакомым и своей семье. Адзіны ў свеце мадэль партатыўнага грамафона таксама выстаўлена ў Віцебскім музеі. Вось так на пачатку 20-го стагоддзя выглядаў прататып сучаснага MP3-плеера. А каб паслухаць музыку ў кампаніі, трэба было завесці машыну пасур'ёзней. Гэта тагачасны музычны цэнтр. Звыклым нам лёгкім дотыкам плейліст не прагартаеш. Каб паслухаць любімую кампазіцыю, прыйдзецца прыкласці істотныя намаганні.
Дзіўна, але паціфоны, грамафоны без правадоў і батарэек іграюць музыку і праз 100 гадоў. А напрыканцы кожнай экскурсіі наведвальнікам музея дазволяць дакрануцца да гісторыі. Можна завесці паціфон і паслухаць папулярныя песні мінулага стагоддзя, так, як іх чулі нашы прабабулі. Дарэчы, пласцінкі з музыкай на выставе таксама ёсць. Настасья Броўка, Александр Рындзін, Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Новополацк прызнаны самым культурным горадам Беларусі. Разам з Магілёвам і Лідай ён стаў пераможцай рэспубліканскага конкурсу «Горад культуры» у год культуры. Конкурс праводзіўся па ініцыятыве Міністэрства культуры Беларусі для таго, каб выбраць населеныя пункты, што ўнеслі найбольшы ўклад у развіццё культуры і турызму. Тут арганізуюць яскравыя фестывалі, адраджаюць народныя промыслы, дзейнічаюць экскурсійныя маршруты. Незвычайныя знаходкі і будучыя экспазіцыі. Будынак музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча па вуліцы Марка Шагала ўжо атрымаў статус нацыянальнага помніка гісторыі і культуры пачатку 20-го стагоддзя і можа стаць сусветнай каштоўнасцю. Зараз там завяршаюцца рэстаўрацыйныя работы і да 130-годдзя Марка Шагала ў ліпені наступнага года музей адчыніць свае дзверы. Пра канцэпцыю будучых экспазіцый даведалася наш карэспандэнт Настасья Броўка. Марк Шагал, Казімір Малевіч, Эль Лісіцкі – усе гэтыя сусветна вядомыя мастакі на пачатку 20-х гадоў мінулага стагоддзя тварылі ў Віцебскім народным мастацкім вучылішчы. Ім і прысвецяць будучыя экспазіцыі. А сам музей зойме 3 ўзроўні – цокальнае памяшканне і 2 паверхі. Усяго плануецца 11 выставачных залаў. Самая вялікая з іх на 2-м паверсе. Там установяць сістэму мікраклімату для кантролю за тэмпературным рэжымам. Такія умовы неабходныя для арганізацыі выстаў з сусветна вядомымі шэдэўрамі. Он является таким выставочным центром, выставочным сердцем этого музея. Здесь предполагаются выставки из самых лучших музеев мира. Максімум дакументальнасці, незвычайныя знаходкі, фрагменты старога паркету і аўтэнтычныя шпалеры на сценах знайшлі сваё месца ў музеі. І ўсё гэта ў пакоі, дзе жыў і працаваў Марк Шагал. У першапачатковым выглядзе захаваўся і балкон з кованымі элементамі, на які вялікі майстар выходзіў палюбавацца на наваколле і паразважаць. Это помещение, на самом деле, наверное, наиболее ценное в этом здании. Это был кабинет директора. Директором был Шагал. Какое-то время Марк Шагал здесь жил, и по нашему проекту здесь зал Марка Шагала. На этих стенах ничего не будет висеть. Здесь будет забито 2 гвоздя. Один гвоздь будет здесь, на этой стене, второй гвоздь будет на той стене. Для того, чтобы в Витебске появились картины Марка Шагала настоящие. И для них будет готовы вот эти 2 стены. Аднак галоўная каштоўнасць музея – сам будынак. 100 гадоў таму тут нараджаліся новыя ідэі ў гісторыі сусветнага мастацкага авангарду і кіпелі творчыя жарсці. У гэтым будынку знаходзілася і творчае аб'яднанне «Унавіс» і свабодныя майстэрні. Каб надаць дому першапачатковы выгляд, і архітэктары, і будаўнікі працавалі вельмі асцярожна і дакладна па плану 1923 года. Рэканструкцыя праходзіла па архіўных дакументах, якія сёння захоўваюцца ў Дзяржаўным архіве Віцебскай вобласці. Ёсць сярод іх і рэдкія фінансавыя паперы з асабістымі подпісамі Шагала і Малевіча, якія таксама будуць выстаўлены ў музеі. Архив – это тот основной источник, на который на сегодняшний момент может рассказать, как выглядел дом Вишняка, то есть то здание, которое сейчас отдано под музей, как оно выглядело в 20-е годы, то есть в те годы, когда по лестницам ходил Марк Шагал, ходил Казимир Малевич и много тех художников, которые потом стали знамениты. Кроме того, вообще у нас хранятся документы, которые рассказывают о том, как это училище создавалось, как оно развивалось и какие интересные процессы там происходили. Будзе і зала, прысвечаная гісторыі Віцебска, якім ён быў 100 год таму. Мультымедыйны праект дазволіць убачыць дакументальны ролік аб святкаванні ў Віцебску першай гадавіны кастрычніцкай рэвалюцыі, да афармлення якой меў дачыненне Марк Шагал. Плануецца, што музей будзе абсталяваны па апошнім слове тэхнікі. Прежде всего, это и серьезная научная база, в которой будет собираться, аккумулироваться вся информация о событиях, происходивших в Витебске в то время, о художественной школе Витебска, художниках авангарда, и использование это для различных мультимедийных
презентаций. Урачыстае адкрыццё музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча плануецца ў наступным годзе. І падстава годная – 130 гадоў з дня нараджэння Марка Шагала. На юбілей мяркуюць запрасіць унучак мастака Беллу і Мэрэт і паказаць ім дом, дзе калісьці жыў і працаваў іх знакаміты дзед. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Бегчы, думаць, імправізаваць, не збіцца з маршрута і першым прыйсці да фінішу. У Віцебску ў другі раз прайшлі адкрытыя спаборніцтвы па спартыўным арыентаванні. На прызы абласной газеты «Віцебскія весці». На старт выйшлі 32 каманды з гарадоў і райцэнтраў Прыдзвінскага краю. Хто лепей усіх чытае карту, арыентуецца па компасу і рухаецца па перасечанай мясцовасці, высвятляў наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Лістападаўскі дзень сустрэў удзельнікаў спаборніцтваў сапраўдным зімовым надвор'ем. З неба сыпаў мокры снег, а на зямлі гаспадарыў пранізлівы вецер. Але спартсмены не звярталі на гэта ўвагі. Іх больш цікавілі сапернікі, бо ў гэтым годзе значную канкурэнцыю віцебскім камандам складалі дружыны з раёнаў вобласці. Среди участников есть обучающиеся учреждения образования города Орши, города Глубокого, Полоцка, Новополоцка. Я полагаю, что в следующие годы география участников будет и дальше расширяться. І вось прагучала каманда на старт. Спачатку шчыльным строем, а потым у рассыпную дзесяткі хлопчыкаў і дзяўчынак кінуліся шукаць кантрольныя пункты, а іх на дыстанцыі было каля 2 десяткаў. Тут без компаса і карты было лёгка заблукаць. На дапамогу удзельнікам прыйшлі раней набытыя навыкі, якія яны трэніравалі і адточвалі на шматлікіх спаборніцтвах. GPS не поможет, у нас есть только карта и компас. Это вот единственное, что нам помогает. К этим соревнованиям мы очень много готовились, бегали, тренировались, изучали карты, определяли азимут, рельеф изучали. Это очень интересно. Большой склад ума должен быть, быстро очень все, работать, все части тела, потому что и бегать нужно очень быстро, так как вот эта спринтерская дистанция очень маленькая, бегать нужно быстро и думать, главное, в карту смотреть. За барацьбой на дыстанцыі пільна сачылі карэспандэнты абласной газеты «Віцебскія весці». Спаборніцтвы па паркаваму арыентаванню – гэта першы традыцыйны спартыўны праект маладой газеты, які зойме пачэснае месца на старонках выдання. Это каникулы, и мы, конечно, хотели бы, чтобы ребята их провели активно и вносим свой вклад. Победителей ожидает кубок і сувеніры, призы. Пасля падвядзення вынікаў стала вядома, што былы пераможца спаборніцтваў каманда 21-й школы абласнога цэнтра склала свае паўнамоцтвы. На гэты раз мацнейшай стала дружына горада Новополоцка. Прадстаўнікі Віцебскага і Глыбоцкага раёнаў размясціліся на другім і трэцім месцах. Сергей Мисурагин, Дмитрий Котов, Навіны Віцебск. У мясцовых спартсменаў падрастае дастойная змена, а якія супрацьстаянні прафесіяналаў чакаюць балельшчыкаў на наступным тыдні. Пасля тыднёвай паўзы аднаўляюцца матчы чэмпіянату Беларусі па хакею ў экстралізе. Набіраюць абароты баскетбольнае і валейбольнае першынство. А яшчэ балельшчыкаў чакаюць галоўныя старты ў мастацкай гімнастыцы, кулявой старальбе і плаванні. Пачну агляд з гульнявых відаў спорту. Пасля паўзы, выкліканай гульнямі нацыянальнай зборнай, узнаўляецца хакейны чэмпіянат. 8 лістапада ў розыгрышы адбудзецца адна гульня. Новополоцкі «Хімік-СКА» ў гасцях згуляе з салігорскім «Шахцёрам». Пасля гэтага «Віцебск Хімікам» правядуць спараную серыю гульняў. 10 лістапада хакеісты абласнога цэнтра нанясуць візіт у Маладзечна, дзе сустрэнуцца з мясцовым «Дынама». А наваполачане тым часам памерацца сіламі з ігракамі маладзёжнай зборнай У-20. 12 лістапада ў суботу нашы хакейныя дружыны памяняюцца сапернікамі. Адразу 3 паядынкі на гэтым тыдні правядзе і валейбольны клуб «Марка» ВДТУ. 9 лістапада ў Барысаве віцебляне згуляюць паўторны паядынак 1/4 Кубка Беларусі. Нагадаю, што ў першай дамашняй сустрэчы нашы землякі саступілі батэ з лікам 1-3. Пасля гэтага шлях нашых валейбалістаў ляжыць у Мінск. Там у рамках чэмпіянату Беларусі яны правядуць 2 паядынкі са сталічным «Мапідам». Нагадаю, што пакуль нашы землякі не атрымалі ніводнай перамогі ў нацыянальным розыгрышы. Баскетбольны клуб «Рубон» на гэтым тыдні таксама чакае выязны ваяж. 11 і 12 лістапада віцебскія гуліверы згуляюць з гродзенскім Прынёманнем. А зараз да індывідуальных відаў спорту. У аднолькавыя тэрміны з 9 па 12 лістапада ў сталіцы Беларусі пройдуць 2 рэспубліканскія турніры. Мацнейшыя плыўцы і прадстаўніцы мастацкай гімнастыкі разыграюць медалі чэмпіянату Беларусі. Фінал Кубка краіны па кулявой стральбе прыме Брэст, а ў Віцебску пройдзе першынства вобласці ў праграме «Алімпійскі дзён моладзі» па настольным тэнісе.
І на гэтым у мяне ўсё. Напэўна, прыйшоў час развітвацца. Не спяшайся, Сергей, ты забыўся. Наперадзе нас чакае яшчэ адзін выхадны дзень, а нагодай таму дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Чырвоны дзень календара. Беларусь – адзіная краіна на постсавецкай прасторы, якая захавала традыцыю адзначаць дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Сёння падзеі 1917-го ацэньваюць па-рознаму, але няма сумненняў у тым, што чырвоны кастрычнік змяніў ход сусветнай гісторыі. У Савецкім Саюзе 7 лістапада адзначалі са сцягамі, транспарантамі і мітынгамі. Што яшчэ памятаюць і чаго не ведаюць пра гістарычную дату новае пакаленне, высвятляла наш корэспандэнт Юлія Устинова. Залп «Авроры», Зимний дворец, но это мы учили в школе. Я сама родилась в октябре, у меня дедушка был такой вот ярый революционер, он 1917 года рождения сам был, и вот он хотел назвать меня даже Октябриной. Но, к счастью, этого не случилось, и меня назвали Евгенией. Кастрычнік 1917-го праз амаль стагоддзя многія ўспрымаюць нароўні з міфамі старажытнай Грэцыі. І калі сёння дзяўчынку называюць Аўрорай, то хутчэй у гонар багіні ранішняй зоркі, чым крэйсера, пад залпы якога бальшавікі штурмавалі зімовы. День... Я не помню. Да. Какой-то праздник? Какой праздник? Конституция, по-моему, что такое. Праздник выходной. Какой праздник? День, что там был, этот, Красный день календаря, день... Великой? Революции? Наверное. Что за день? Что за день? 7 ноября. Революция? Октябрьская революция? Не знаю. А вот этот вот человек, вот знаете, кто это? Это Ленин. Да, знаю. Тым часам у Беларусі 7 лістапада дзяржаўнае свята – дзень кастрычніцкай рэвалюцыі. Старэйшаму пакаленню больш звыкла казаць вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі. 7 ноября – день Октябрьской революции. Когда мы учились, конечно же, этому уделялось большое внимание. Любимый день. Почему, расскажите? Ходили на демонстрацию, весело было. Я им тоже рассказываю, вот идем мимо. Все помним. Самый лучший день в этом мире. Да. Почему? Потому что люди стали жить свободнее, стали соблюдать законы, дисциплину и порядок. Ну, я-то, конечно, помню, мы выросли на этом поколении. Демонстрация, празднование, это все понятно, мы-то помним. Конечно, есть какая-то ностальгия. Вот все-таки. Был праздник, много людей собиралось. Здесь проходили по этой площади. Сёння няма тых шумных дэманстрацый з лозунгамі на чырвоных палотнішчах. Здымкі святочных шэсцяў і дэманстрацый у абласным цэнтры жывуць на чорна-белай стужцы архіваў Віцебскай студыі тэлебачання і ў памяці віцебчан. Раньше демонстрации были, когда маленький был. Вот помню и все. А так что с этим связано? Наше прошлое нашей страны, вот, которое нас коснулось потом на 70 лет, как оказалось. Ну а что? Все, в принципе, сейчас же не праздничный день, вроде, не знаю. 7 ноября, ну как-то со старых лет демонстрации какие-то, ну а сейчас как бы обычный рабочий день. Напамін пра падзеі вялікага кастрычніка побач з намі не толькі 7 лістапада. Помнікі Леніну, памятныя дошкі, назвы віцебскіх вуліц, у гонар падзей і дзеячаў рэвалюцыі. 7 ноября, что за день такой? Красный день календаря. Ленин сверх царя. В этот день. Вообще он праздновался раньше в октябре, но он теперь празднуется в ноябре. Сёння ў беларускіх школах кастрычніцкай рэвалюцыі прысвечаны адзін параграф у падручніку 10 класа. Адна лекцыя ў ВНУ. Трактаваць падзеі амаль векавой даўніны можна па-рознаму. Значнасць кастрычніцкай рэвалюцыі для Беларусі падкрэсліваюць гісторыкі. Это проблема национальной государственности белорусов. Никто до октября об этом не говорил. И только, опять же, лозунг большевиков, сформулированный Владимиром Ильичем Лениным, четко определял право наций на самоопределение. Именно Великий Октябрь подарил белорусам, собственно, белорусскую государственность в форме Белорусской Советской Социалистической Республики. Ранкам 7 лістапада да помніка правадыру сусветнага пралетарыята традыцыйныя чырвоныя гваздзікі прынясуць тыя, для каго гадавіна кастрычніцкай рэвалюцыі святочны дзень. Так ці іначай, гэта дата значная веха ў гісторыі нашай краіны, якую трэба ведаць. Юлія Устинова, Олег Чарняк, Леонид Табола. Навіны Віцебск.
І гэта быў апошні матэрыял нашай праграмы. Вашай увазе былі прадстаўлены самыя цікавыя і важныя падзеі з жыцця горада і вобласці. Выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён» развітваецца з вами. Толькі добрых навін у ваш дом і з надыходзячым святам.